Янка Купала — прарок. Сярод маны, сярод насмешкаў, знак нейкі тулячы к грудзям, ішоў прарок пясчанай сцежкай з навукай новаю к людзям. Праціўны ветер лез у вочы і плачам пеў, як дзіцянё, звяр'ё зубамі грала ў ночы, днём выла ў небе груганнё. А ён, не знаючы граніцаў, ішоў, хістаючысь на ўслонь, агонь біў толькі з зраніцаў вялікіх праўд святы агонь. Душа палала дзіўным жарам, бы з зораў выснутая ніць, што свет магла б сваім пажарам абвіць і к сонцу воскресіць. Ужо сваім аклічным словам прарок далёка быў вядом, народу шмат збудзіў дням новым, даў славу братнюю братом. Аж так дасціг, аквечан хвалай зямлі забранай сумных хат, дзе царства цемры панавала, дзе сілу ўзяў над катам кат. Народ, змарнеўшы таго краю, свайго над імені не знаў, як непатрэбшчыны якая гібеў на свеце і канаў. Галовы людзі, пахіліўшы, зямлю капалі, як краты, утапіўшы у мёртвай ночнай цішы усе жаданні яснаты. Прарок, пасол святла ў загону, людзей убачыўшы такім, маячыць стаў ім, як шалёны, прарочым голасам сваім. Паўстаньце, рабскія натуры, пакіньце свой адвечны сон, загаманіце віхрам, бурай, каб ажна дрогнуў ваш палон. Глядзіце, прадзедавы косці ў зямлю калісь за вас ляглі, а вы, як збэшчаныя госці, пракляццем сталі той зямлі. Дзе вашы песні жыватворны? Дзе ў вас прарокі і дудары, што над пагібельнасцей чорнай віталі полымем зары? Забылі ўсё, згубілі долю, змешалі славы цвет з гразёй і запрадаліся ў няволю. З душой і скурай шчэзлі ў ёй. Пора ў рукі браць паходні, уставаць, ісці, ноч рассвятляць. Бо што не возьмеце сягоння, таго і заўтра вам не ўзяць. Назло крывавым перашкодам скідайце ёрмы, клічце сход і дайце знаць другім народам, які вы сільны яшчэ народ. За мной, забраны людзі, я добрай долей послан к вам і знаю, што было, што будзе, і вас у крыўды не аддам. Так гаварыў і з рабства клікаў людзей на волю той прарок, ждучы з трывогаю вялікай ад іх адказу неўнарок. А людзі, глянуўшы на сонца, адказ сказалі грамадой: «Паколькі ж нам дасі чырвонцаў, калі мы пойдзем за табой?»